Вітаю спадарства! Дзень добры, сябры! Сёння прапаную азнаёміцца з рэцэптам беларускага баршчу. Мо нехта не пагадзіцца і скажа, што боршч украінскі, але ж я пакідаю за вамі гэтае права. Што, пачынаем? Нам спатрэбяцца ялавічына 350 грамаў, цыбуля 2 штукі, бульба 5 штук, морква 1 штука, бурачкі 2 штукі і чвэрць капусціны. Таксама нам спатрэбяцца перацёртыя таматы 150 мл, кіслата цытрынавая, соль, перац, кубік бульёна па жаданню, алей, масла сметанковае 25 грамаў, часнык, смятана ды зеляніна для падачы. Загадзя мы ўжо падрыхтавалі рундаль, а ў ім 2 літры вады. Апускаем у ваду нашу ялавічыну і чакаем, пакуль пачне кіпець вада. Ну што ж, сябры, наша вада пачала ўжо каляхаваць, а гэта значыць, што прыйшоў час здымаць пену. Дарэчы, некаторыя раяць яе не здымаць. Кажуць, зёрнаты бялок дадае свой смак баршчу. Тут ужо як вам падабаецца, у каго якія густы. Калі знялі ўсю пену, накрываем рундаль накрыўкай і пакідаем наш бульён на 2 гадзіны на невялічкім агню. А пакуль наш бульён варыцца, пачнем разбірацца з нашай гароднінай. Цыбуля, бурачкі, морква, капуста, бульба. На маім стале сёння ўся гародніна маладая. Цікава, што па адной з версій боршч быў упершыню прыгатаваны на тэрыторыі Кіеўскай Русі яшчэ ў 14 стагоддзі. Назва гэтай стравы ўтварылася пры дапамозе кораня бор і старажытнага ш. Першы пазначае чырвоны і адлюстроўвае колер стравы, другі – наяўнасць у рэцэпце капусты, якую традыцыйна выкарыстоўваюць у шчах. Ну, на Беларусі, верагодней за ўсё, боршч з'явіўся крыху пазней. Але ж гэта і наша беларуская страва, бясспрэчна. Капуста белакачанная ўмяшчае ў сябе высокае ўтрыманне макра- і мікраэлементаў. Яна змяшчае, сярод іншага, калій, магній, фосфар, кальцый і жалеза. Таксама прадукт багаты вітамінамі А, В1, В2, В6, С, Е і гэтак далей. Калі мы пачысцілі нашу гародніну, самы час парэзаць яе. Натрэм на вялікай тарцы моркву. Таксама на вялікай тарцы натрэм бурачкі. Меленька парэжам цыбулю. І сярэднімі кубікамі парэжем бульбу. Чаму сярэднімі?
каб бульба не разварылась и не стала у борщу пюре. Капусту пошинкуем тонкими полосками. Калі мы падрыхтавалі нашу агародніну, самы час перайсці да наступнай ступені. На патэльню ліем крыху сланечнікавага алею і дадаем маленькі кавалак сметанковага масла. Дарэчы, калі хто жадае боршч крыху тлусцей, агародніну можна смажыць на смальцу. Каб боршч быў сапраўды чырвоным, у гародніну, што смажыцца на патэльні, трэба дадаць крыху цытрынавага соку, або папросту замяніць сок цытрынавай кіслатой. Некаторыя дадаюць воцат. Я ж не раю гэтага рабіць. Калі гародніна ўжо крыху падсмажана, трэба яе пратушыць. Тушыць гародніну можна на вадзе, бульёне, які зараз варыцца побач, або выкарыстаць невялічкі кубік. Раю выкарыстоўваць кубік з зеляніны без аніякіх іншых смакаў. Дадаем бульён у гародніну, добра перамешваем, падсальваем. Не забывайцеся і на тое, што ў бульёне можа змяшчацца невялікая колькасць солі. Калі гародніна крыху пратушылася, самы час дадаць перацёртыя таматы. Наступным этапам будзе дадаць у наш бульён капусту і бульбу. Мяса пакуль не выцягваем з рондаля. Пакідаем варыцца капусту і бульбу на 20 хвілін. Праз 15-20 хвілін дастаем нашае мяса з бульёну. За 10 хвілінаў да гатоўнасці дадаем лаўровы ліст.
Перад самой падачай мяса трэба парэзаць невялічкімі кавалкамі і дадаць непасрэдна у боршч або падаць побач у талерцы. Фінальным этапам будзе дадаць тушоную гародніну, добра перамяшаць і варыць яшчэ 5 хвілінаў. Наш чырвоны беларускі боршч гатовы. Раю падаваць з смятанай, часныком і зелянінай, напрыклад, з укропам. Смачна есці!